Прадстаўнікі Беларускай Народнай Рэспублікі фактычна кожнага ўраду ездзілі ў Украіну, 2 разы пазыку нават бралі, і Украіна давала. Калі б не ён, невядома, ці была б нават зараз Беларусь. Акружылі гэты з'езд, пачалі ўрвацца, былі кулачныя баі ў гэтым будынку. Бальшавікі нават далі грошы, але спецаперацыя пайшла не па плану. Ніколі ў Беларусі ўлада не была сапраўднай прабеларускай, акрамя вельмі кароткага перыяду 90-х гадоў. Прывітанне, шаноўныя гледачы канала «Новая Зямля». Сёння у нас выдатная гістарычная падзея, 106 год утварэння Беларускай Народнай Рэспублікі. І сёння я зраблю прэзентацыю асноўных гістарычных падзей, якія адбываліся на той час 100 гадоў таму. І ўсе гэтыя гістарычныя падзеі беларускія грамадска-палітычныя сілы і навукоўцы вырашылі зрабіць больш сучаснымі. Яны стварылі гід, які называецца «Шляхамі БНР». І зараз можна прайсці віртуальнай і рэальнай экскурсіяй і глядзець падказкі праз гэты віртуальны гід, прайсці па Менску, прайсці па Вільні і прайсці па Гародні, дзе вы знойдзеце розныя гістарычныя мясціны, дзе жылі і дзе прымаліся вельмі важныя падзеі па БНР. Акрамя таго, я прэзентую мапу Беларускай Народнай Рэспублікі. Тут ужо не толькі гэтыя 3 гарады, тут вялікая і вялікая колькасць тых месцаў, якія звязаны з дзеячамі Беларускай Народнай Рэспублікі і з падзеямі БНР. Тут уся Беларусь, Літва, Польша, Расія, Украіна, там, дзе адбываліся менавіта гэтыя падзеі. Запрашаю. Мяне зовут Ігор Маслоўскі, я грамадскі палітычны актывіст з Верасця. І сёння я прадстаўляю працу, якая зроблена, называецца «Шляхамі БНР» з 18 па 24 год. Эта праца зробленая, скажем, такой коаліцыі грамадска-палітычных сіл і навукоўцаў. Дакладна ведаю, што каля 5 навукоўцаў Беларусі з ступенямі кандыдатаў гістарычных і доктараў гістарычных навук таксама прымалі ў стварэнні гэтай працы удзел. Праца не завершаная, але яна толькі пачатая і далей будзе працягнута. У першую чаргу была пастаўлена такая задача, гэта знайсці тыя мясціны, тыя будынкі, якія звязаны з дзейнасцю Беларускай Народнай Рэспублікі. Па-другое, мясціны і будынкі, якія звязаны з дзеячамі БНР. Это не толькі там лідары, там старшыні, это вельмі шырокае кола вядомых людзей. Многія з іх потым працавалі ў савецкай Беларусі, рабілі ту нам вядомую беларусізацыю. Гэта трэцяе, гэта помнікі, вуліцы і іншыя ўшанаванні дзеячоў Беларускай Народнай Рэспублікі. І, як аказалася, яны ў Беларусі ёсць. І вось гэтыя 3 пункты зроблена спроба, першая спроба аб'яднаць і па ўсіх іх зрабіць першы гід у адным з папулярных дадаткаў. Сёння мы аб гэтым якраз і пагаворым у тым ліку. І зрабіць віртуальную мапу Беларускай Народнай Рэспублікі. Каб это было проста, даступна, можна яе нам моцна не перагружаць, каб не была там разлічана на толькі вузкіх навукоўцаў, спецыялістаў, але для папулярызацыі менавіта сваёй беларускай гісторыі, сваёй дзяржаўнасці, першай спробы утварэння беларускай дзяржаўнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Сёння мы пабудуем час так, што спачатку мы трішку успомнім тыя гістарычныя падзеі, якія адбываліся, хто в гэтых гістарычных падзеяў прымаў актыўны удзел, і завершым непасрэдна практыкай, паглядзім, як выглядае гід
які зараз ужо даступны, і як выглядае мапа БНР. Вот. Я не являюсь выканаўцам гэтай працы, я являюсь таким ретранслятарам, папулярызатарам. Ось, некаторыя звесткі па верасцю, безумоўна, таксама прадастаўляў. Таму пачынаем. І пачынаем з самай галоўнай, скажем, з першапрычыны, што з 18 по 31 снежня 2017 года пачынае працу першы усебеларускі з'езд, у якім бралі ўдзел 1872 дэлегаты, з якіх малі права рашаючага голаса 1167. Уявіце, это вельмі на той час вельмі, ну, на мой погляд, вялікае такое прадстаўніцтва. Калі згадаць, дык нават Лукашенко, калі пачаў ствараць свой усебеларускі сход, ён, дарэчы, апіраўся менавіта вось з гэтага, з першага усебеларускага з'езду. Адзін з самых галоўных вынікаў першага усебеларускага з'езду да той, што ён абраў раду з'езду. Ось, то есть, фактычна абраў свае выканаўчыя органы, якія далей могуць кіраваць, у якую ўвайшло 71 прадстаўнік. То есть рада 71. І самае важнае рашэнне, якое паспеў прыняць, гэта было вельмі шмат дыскусій, бачыце, колькі дзён ён працягваўся, але тым не менш былі там розныя фракцыі ад тых, хто выступаў за аднаўленне, за абвяшчэнне незалежнасці Беларусі, да тых, хто казаў, што не трэба толькі там быць з бальшавікамі разам з Расіяй. Самыя розныя былі. Тым не менш, прынялі. Першы усебеларускі з'езд прымаў першы пункт пастановы аб самавызначэнні Беларусі, аб часовай краёвай уладзе. Это значыцца, што патрэбна ў Беларусі свая краёвая, на той час так называлася, улада. Вот. Яна называлася на той час папулярным словам, што Савет сялянскіх, салдацкіх, рабочых дэпутатаў для кіравання беларускім краем. А таксама аб усталяванні, заўважце, вельмі важны пункт, дзелавых адносін з цэнтральную уладою у Петраградзе. То есть не падпарадкаванні ёй. І тут справа, вось вы бачыце, будуць заўсёды малюначкі, дзе гэта, якраз гэта далей будзе адлюстравана на мапе, дзе адбывалася гэта, ну, тая ці іншая падзея. Вось, гэта мінскі гарадскі тэатр. Што гэта значыла ў цэлым? Гэта значыла, што гэты першы усебеларускі з'езд пазбавіў улады выканаўчы камітэт Савета і рабочых і салдацкіх сялянскіх дэпутатаў заходняй вобласці і фронту. Это тое, што стварылі бальшавікі. Вот. Бо там фактычна ні аднаго беларуса не было. І гэта стала асноўнай прычынай, чаму бальшавікі менавіта разагналі з'езд. Бо спачатку бальшавікі нават далі грошы, калі хто добра ведае гісторыю, на правядзенне гэтага усебеларускага з'езду. Але спецаперацыя пайшла не па плану. Таму і яны прызналі гэты з'езд, іх жа людзі абралі, а тых ніхто там не абіраў. І вось таму яны прынялі рашэнне. Цікавыя там, конечно, моманты былі. Спачатку яны акружылі гэты з'езд, пачалі ўварвацца, былі кулачныя баі ў гэтым будынку, зараз тэатр, кулачныя баі, арыштавалі весь потым все-таки прэзідыум, каля 30 чалавек, правда, праз 3 дні выпусцілі. Далей, пасля разгону, у дэпо лічбава-роменскай чыгункі адбылося паседжанне агульнага сходу гэтых сяброў усебеларускага з'езду. Фактычна падпольна. І важнае рашэнне, што рада з'езду была абвешчана, вось тых, якіх абралі 71 чалавека, была абвешчана часоваю краёвую уладаю. І вось таксама ёсць фота гэтага будынку, дзе гэта ўсё адбывалася. Далей важны этап, які адбыўся 21 снежня, што рада ўсебеларускага з'езду прызнала сябе ўладаю і вырашыла папоўніць свой склад прадстаўнікамі сялянскіх, рабочых і салдацкіх розных камітэтаў, а таксама самымі ўжо на той час
нацыянальна свядомымі, гэта прадстаўнікамі сацыялістычных партый і розных нацыянальных меншасцяў. І выбрала ўжо выканаўчы камітэт усебеларускага з'езду, які потым атрымаў назву выканаўчы камітэт рады усебеларускага з'езду. Далей, 19 лютага 2018 года у былым доме губернатара якраз і працаваў гэты выканаўчы камітэт першага з'езду. А затым ён называўся ўжо народны сакратарыят, які нам больш вядомы з падручнікаў ці з публікацый па гісторыі на чале з Язэпам Варонка. Вось гэты таксама будынак. Далей, 20 лютага прымаецца першая уставная грамата БНР. Апублікавана афіцыйна была 21 лютага. І менавіта выканаўчы камітэт, бачыце, які доўгі такі ланцужок, выканаўчы камітэт абвясціў сябе ўладаю у Беларусі на той час і быў створаны народны сакратарыят на чале з Язэпам Варонка. Вось гэта усім нам вядомы здымак. 9 сакавіка прымаецца другая установчая грамата, на якой было абвешчана якраз і аб стварэнні Беларускай Народнай Рэспублікі. 19 сакавіка адбылася рада ўсебеларускага з'езду, якая стала называцца Рада Беларускай Народнай Рэспублікі. Вось тую назву, якую мы добра ведаем, Рада БНР. Далей, дарэчы, дзе была прынята другая установчая грамата, няма дакладных звестак. Першая там у доме губернатара, а дзе другая была, няма дакладных звестак, а вось трэцяя была прынята тут менавіта. І 25 сакавіка вядомы акт аб незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Калі ўзяць такую прамую гісторыю, тык урад БНР маў 8 урадаў. Нават 7, калі так казаць, 7. Першы урад это Язэпа Варонкі, другі Романа Скірмунта, які быў вельмі кароткі час. Далей Іван Серада, Антон Луцкевіч 2 разы, Вацлав Ластовскі, Пётр Крачевскі, Александр Цвікевіч. І калі вы добра ведаеце гісторыю, што Александр Цвікевіч сам, як прэм'ер-міністр, прызнаў савецкую Беларусь і прызваў усіх сваіх прыхільнікаў прызнаць склаў паўнамоцтвы сябе і Беларускай Народнай Рэспублікі і прызнаў паўнамоцтвы савецкай Беларусі. На той час ён таксама, напэўна, меў рацыю, бо на той час сапраўды пачалося такое нацыянальнае адраджэнне на час Беларусі, якая была пад бальшавікамі. Вельмі актыўна пачала развівацца, безумоўна, навука беларуская, адукацыя, культура. Пэўныя, скажем, моманты былі, чаму ён так зрабіў. Але не ўсе пагадзіліся з гэтым рашэннем і, напрыклад, з рады БНР, напрыклад, Васіль Захарка, і працягнуў дзейнасць Беларускай Народнай Рэспублікі за мяжой. Вось мапа, калі абвяшчалася Беларуская Народная Рэспубліка, калі ўжо немцы занялі Менск. Зараз я вам покажу цікавыя рэчы, паглядзіце. Вось бачыце, вось гэта лінія фронта. Бачыце, лінія фронта. Таму многія кажуць, што нічога не адбывалася, напрыклад, у Віцебску, ці Смаленску нават. Нічога не адбывалася падчас Беларускай Народнай Рэспублікі. Яно проста не магло адбывацца. Не магло. Бо БНР была абвешчана ў гэтых межах, гэта лінія фронта. Праз лінію фронта на той час, інфармацыі не было такой, як зараз інтэрнэт і ўсё. І ў гэтым была, безумоўна, вялікая праблема. Глядзіце, бачыце далей, вось гэтая мяжа. Гэта мяжа Брэсцкага міра. Эта тэрыторыя была па умовах Брэсцкага міра замацавана за Украінскай Народнай Рэспублікай. Таму ўсе, хто жыў у Берасці, Кобрыні, Пружанах, Пінску,
А паколькі зберешся, то сапраўды ў гэты час пачалася тут вельмі актыўная украінізацыя і мала глебу, таму што гэта асабліва у заходняй Беларусі мова падобная, палійская мова, і вельмі шмат адкрывалася украінскіх школ, ствараліся культурна-грамадскія аб'яднанні на той час. Прадстаўнікі Беларускай Народнай Рэспублікі фактычна кожнага ўраду ездзілі ў Украіну. В Украіне таксама мяняліся вельмі, калі вы сам ведаеце гісторыю, там таксама, там была УНР, потым гетьманшчына, потым зноў. Вельмі шмат урадаў мяняліся, і да кожнага з іх прадстаўнікі БНР ездзілі. Да апошняга ездзілі нават па зыку, 2 разы па зыку нават бралі, і Украіна давала. І яны ездзілі туды з картамі Доўна-Разапольска, дзе пражывае этнічная большасць беларусаў. Тым не менш, яны казалі, а што мы тут? Мы нічога не можам. Это вот вялікія дзяржавы свету вырашылі вот гэтыя межы зрабіць вот эту УНР, вось мяжа УНР. Далей, Германія казеровская так прызнала Літву, і вось, дарэчы, наш Беласток, бачыце, дзе быў признаны? У Литве. Был на той час. Был у Литве. Белосток. Ну, вот так яны подзялілі межы. Не ў Польшы. Ну, такая гісторыя, ну што тут робіш. Яшчэ адзін, вельмі значны, хто сама ў курсе, што это слуцкі збройны чин, слуцкае паўстанне. Таксама адбылася цікавая сітуацыя. Вось бачыце, гэта ўжо вайна, якая адбылася паміж маладой польскай рэспублікай і ўжо бальшавікамі. І вось ма пашла, вось лінія фронта была. І потым ўсё ж маладыя польскія ўлады прынялі рашэнне адступіць. То есть Мінск адступілі на гэтыя вось рубяжы, і Мінск перайшоў у савецкую сацыялістычную рэспубліку Беларусь. Амаль як зараз гучыць. І была мяжа усяго. Але не пагадзіліся нашы слуцкія, беларускія, в асноўным сяляне на той час, інтэлігенцыя, і паднялі, яны там стварылі сваю раду, правялі свае, дарэчы, нармальныя, дэмакратычныя, як на той час, выбары, стварылі свае органы ўлады, яны падтрымалі ідэю, прызнавалі БНР, потым і пачалі змаганні. Потым далучыўся да іх Булаховіч, і вось адбыўся такі рэйд па Палессю, дзе таксама на працягу некалькі тыдняў БНР была ўжо на гэтай тэрыторыі, уключаючы асноўныя гарады Мазыр, Жыткавіч. І так, дзе знаходзяцца вось нашы архівы БНР? Людзі не проста працавалі, ведаеце, там сабраліся і ўсё, пагаварылі і разышліся. Нічого падобнага. Вёўся велізарнейшы архіў. І ўсё дакументавалася, ўсё было запісана, шмат чаго рабілася. Ён знаходзіцца зараз у Нацыянальным архіве Беларусі. Беларускі дзяржаўны архіў музея літаратуры і мастацтва знаходзіцца ў бібліятэцы навук Літвы, у літоўскім цэнтры дзяржаўным архіве і дзяржаўным архіве Расійскай Федэрацыі. Зараз, думаю, конечно, гэта самая, у нас такая складаная ситуация, як ім скарыстацца. Итак, што мы зараз маем на сённяшні дзень? Безумоўна, мы ведаем, што ніколі ў Беларусі ўлада не была сапраўднай прабеларуская, акрамя вельмі кароткага перыяду 90-х гадоў. І то было не да гэтага. Тым не менш, на сённяшні дзень, не буду ўсё пералічваць, напрыклад, у Драгічыне ёсць вуліца Антона Луцкевіча. Разумееце, у Драгічыне ёсць вуліца Антона Луцкевіча. Я разумею, я сам з Драгічына, Драгічынскага района, я разумею, як ён туды папаў.
И мы думали, гадали, ці это Антона, ці это Ивана, бо она написана просто Луцкевича. Да. И там у конце 90-х годов будовали новый микрорайон. И еще эта хваля лукашенковская не дошла, ось гэтых, и вообще не до этого было, они там с Верховным Советом змагались, не дошло. И гэты новый микрорайон вырашили, была великая демократичная супольность и громады, и БНФ у Драгичине, активистов, и, разумею, лоббировали, там писали, и назвали, в гэтым новым микрорайоне назвали улицы у гонор белорусских письменников. И у вынику туды Луцкевич, коли взять Ивана и Антона, дык Луцкевич больше писал, так, чем Иван. И таким чином, чиновники, это самое, и он у лику письменников, а не як дзеяч БНР, туды трапил. Ну и выдатно, все. Конечно, зараз мы молчим, это что переименуется. Вот, ну, наиболее... Не Величская улица, не Величская улица. Вот. Новый микрорайончик, это районный центр, новый микрорайончик. Там несколько сот метров, думаю, там 200, может 300-400 метров. Вот. Безумовно, наибольш ушанаваны, калі ўзяць, гэта Аркадь Смуліч. Это вельмі выдатны беларускі, дарэчы, ідэолог якраз беларускай сацыялістычнай грамады. Ён пісаў першую праграму, і другую, там, і третью. Ён быў ва ўрадзе БНР, 2 разы міністрам быў. Ён жа адзін з першы прафесар, географ. Ён сябра сапраўднага рускага геаграфічнага таварыства, выдатны навуковец, географ, аграном, геолог, і который, ён, напрыклад, рабіў першае раянаванне у Беларусі, якое, дарэчы, да сёння часу актуальнае раянаванне. І вот ёсць, у Магілёве, дарэчы, гэта вуліца запраектаваная, она будзе названая з этой ініцыятывы, дарэчы, БСДП. Усе, думаю, ведаюць, это памятны камень, які усталяваны ў гонар Антона і Івана Луцкевіча у Менску, там, дзе быў раней іх дом, бо фактычна Антон Луцкевич з'яўляецца бацькам незалежнасці, ён быў менавіта аўтарам і самым вялікім прыхільнікам абвяшчэння прыняцця трэцяй уставной граматы. Калі б не ён, невядома, ці была б нават зараз Беларусь. Вот ёсць пералік, гэта не поўны пералік, і гэтыя ўсе, вось гэты пералік ёсць таксама на мапе і на гэтым гід. Вось ёсць 3 асобы, якія захаваны на тэрыторыі Беларусі. Это Вацлаў Івановскі, міністр асветы БНР. Ён захаваны на кальварыйскіх могілках у Менску. Ён, скажем так, при немцах, при других немцах был, конечно, супрацоўнічаў з немцамі, ён быў бургамістрам Мінска, але тым не менш цікавая падзея, што на яго пахаванне выйшла там палавіна Менску хаваць. Это аб нечым кажа, што з аднаго боку ён быў калабарантам, а з другого боку народ, той, які там застаўся ў Менску на той час, відаць, быў задаволены такім яго кіраваннем. Далей Роман Скірмут, з Пінскага района, прэм'ер-міністр БНР, і Купрыян Кондратович, міністр военных справ БНР, захаваны ў гарадскім пасёлку Воронова. 2 выдатныя дзеячы, Іван і Антон Луцкевічы, што толькі пра іх можна не расказваць. Дарэчы, яны заснавалі, дарэчы, тут не напісана, першую беларускую масонскую ложу, калі хто не ведае, у Вільні. Выдатныя людзі былі настолькі, потым не раскрылі свой патэнцыял пры бальшавіках, конечно, не бальшавікі маглі б, БНР была быць выдатнай краінай. І вось гэтыя ўсе, то, што вы бачыце, это ёсць усё на мапе, і гэтыя ўсе, яны таксама будуць на Google мапе. Скажем, гід зроблены пакуль па 3 мясцінах. Гэта Менск, гэта Гродна і гэта Вільня. Это тыя мясціны, дзе найбольш, безумоўна,
было падзей, звязаных з Беларускай Народнай Рэспублікай і падзей, звязаных з дзеячамі БНР. Але на мапе паказаны і ўсе іншыя месцы, якія звязаны як з падзеямі БНР, так і з нашымі выбітнымі дзеячамі. Ну, калі мы ўсё-такі жывем тут у Беластоку, дык трішечку пра Беласток, можа, хто не ведае. Таму была такая цікавая справа 45 у пачатку 20-х гадоў. Оказывается, тут у нас дзейнічала, ну, як там зараз, хто мы там зараз у Беларусі такой, вот тут таксама тут реально дзейнічала беларуская партызанка, якая на той час, ну, хацела гэтыя землі, каб тут была Беларуская Народная Рэспубліка. І нават былі партызанскія атрады, адзін з іх кіраваўся атаманам Скамароха, а другого атамана звалі Чорт. Вот яны ад Беластока і да Белавежскай пушчы недзе тут былі. Ну, от 30 до 70 чалавек, прыкладна так, гісторыкі кажуць, было ў гэтых атрадах партызанскіх. А кіравала гэтым падполлем настаўніца, загароднічка, паэтка Вера Маслоўская. Я не ведаю, да рэчы, Маслоўская. Да, я таксама Маслоўская. Но прозвішча яе Матыйчук, да, чыста беларускае Матыйчук, прозвішча, будзем лічыць, бачыце, Матыйчук, украінскае прозвішча, але прасоўвала беларускую ідэю. Вось гэта яна на судзе, 45 чалавек засудзілі, далі там ад года до 5 тэрміны. Яна, конечно, зусім была такая травігалава, і прокурор казаў, што жыццёва будзеш сядзець. А яна смяялася, кажа. І так быў працэс 45, то есть на лаве падсудных. Чаму это? Таму што было 45 беларускіх дзеячоў, у іх былі там ператрусы. Яны змагаліся, ну, такая была гісторыя наша. Тым не менш, бачыце, адзін з іх збег у Беларусь, але памёр у 37-м годзе, хутчэй за ўсё, безумоўна, таксама ад рэпрэсій. Савецкая ўлада яго не прызнала сваім, а другі недзе схаваўся, атаман. І гэта ўсё адбывалася па вуліцы Варшавскай, 63, вы ведаеце, это, напэўна, будынак. Гэта зараз корпус Беластоцкага універсітэта, там розныя ёсць катедры, 34, я там праз дзень праходжу. Вось пра працэс у Беластоку, як пісала наша жыццё, здаецца, з Вільні. Тут можна разабрацца, колькі ўсяго забралі, нейкую зброю, нейкія беларускія ўсе запісы там. Быў тут такі працэс у Беластоку, для таго, каб тут таксама была БНР. Яшчэ адна сумная падзея, калі тая яна больш такая весёлая, пазітыўная, хаця і людзей там пасажалі, то тут, ведаеце, Макар Краўцоў, беларускі пісьменнік, перакладчык, дзеяч БНР, менавіта ён напісаў свой вядомы верш 30 кастрычніка 19 года «Вяцкі марш» падчас слуцкага збройнага чыну. І ёсць звесткі, што менавіта ён быў тут закатаваны, ужо калі прыйшлі ў 39 годзе НКВД, калі падзялілі Польшу нацысцкая Нямецчына і бальшавіцкая Расія, калі падзялілі, дык вот у 39 годзе падчас допытаў быў закатаваны. І так, з чаго пачнем? З мапы ці з дадатку? Давайте з мапы, так, з мапы. То есть она будзе называцца шляхамі БНР, я думаю, што ў пошуку будзе выдавацца, калі раскруціцца асабіста. І вот я разумею, вот гляжу так, напрыклад, Мінск, можна асобна ўзяць Гродна, Вільня, напрыклад. Тут, бачыце, ёсць ўсё Мінская вобласць, вот моя родная Брестская вобласць. Вот зараз, напрыклад,
Вот, могила Романа Скірмута, вот ёсць. Можна націснуць на... І ёсць фотаздымак. Галоўны сэнс усяго гэта вот стварэнне гэтай мапы. Зараз мы перайдзем да гіда, і там, калі мы да гіда перайдзем, і знаходзім вось такі дадатак, які называецца Easy Travel. І ў гэтым дадатку зроблены 3 віды экскурсіі па Вільні, Мінску і Гродна. І калі вы ўключыце вось гэтую прывязку, геолакацыю, вы проста будете ісці, калі вы будете падыходзіць да той ці іншай мясціны, вам гэты гід будзе расказваць на добрай беларускай мове, будзе расказваць, што гэта за мясціна, як яна звязана з беларускай гісторыяй, менавіта беларускімі дзеячамі БНР ці цэлым падзеямі Беларускай Народнай Рэспублікі. Я еду, націскаем. Далее, там, дзе лупа гэта, так, пошук, пішем шляхамі БНР. Працуе? Вот, далей, напрыклад, Вільня націскаем. Калі націснуць на нейкую вось лічбу, дык і так і будзе гук чуваць. Верніковскага. Ліпаўскія могілкі. Тодар Верніковскі нарадзіўся 11 лістапада 1961 года, памёр 14. То есть можно націснуць, не абавязкова быць там і заехаць туды. Вы просто можете націснуць любую лічбу, якая вось на гэтай мапе віртуальна ёсць, і вам гэты гід выдаць кароткую інфармацыю. Ну, в принципе, как у любой экскурсии, короткая информация. Это, безумовно, она не будет там такая историчная, там все эти подеи, там целая лекция. Вельми короткая, як для звычайных туристов. Такие самые мапы зроблены по Минску и Гродно, ну, где больше было представников БНР и, безумовно, подей, связанных с Белорусской Народной Республикой. Думаю, з цягам часу, гэта там тыдзень, 2-3, там, ці нават на працягу года яны будуць выпраўляцца, удасканалівацца, і лічу, людзі зрабілі вельмі, вельмі карысную справу. Таму ўсё, яшчэ раз, з днём БНР, жыве Беларусь! І, калі ласка, мапы можна сабраць.